На гэтай пустцы ў гарадской прамзоне і знайшлі пакінутага сабаку з 11 шчанятамі. Месца бязлюднае, водаль дарога, кругом ані душы. Валанцёр пінскага грамадскага аб'яднання «Адданасць сябру» Ганна Грыцэня і зараз ледзь стрымлівае роспач. Прызнаецца, убачаным была шакавана. Мы прыехалі сюда, вышлі з валанцёрам Алінай. І у нас просто потерялся дар речі. Мы просто разрыдались от того, что мама, несмотря на то, что вот коробочка вот такая, мама сама такая, и еще 11 щенков, половина из них лежала просто на сырой земле, и мама, она не отходила от них ни на секунду. Они просто настолько были в плачевном состоянии. Одни щенки были размером с полладошки, а вторые были в два раза больше. А мама, у мамы просто прощупывается скальп, у нее прощупывается таз. Вот ее гладишь, и ты как будто гладишь доску. Сёння Лізе менавіта так, тут клічуць знойдзенага сабаку, нічога не пагражае. Разам з дзеткамі яна знаходзіцца пад пільным наглядам валанцёраў пункта ператрымкі. Ён, дарэчы, быў створаны сёлета намаганнямі кіраўніка аб'яднання па ахове жывёл «Адданасць сябру» і пінскай ЖКГ. Сабак тут добра кормяць, па неабходнасці лікуюць і шукаюць чулых гаспадароў. У нас сейчас в пункте передержки около 40 щенков, и мальчики и девочки разных возрастов, есть и по месяцу, есть и 2 месяца, и 3, и 5, и 6, в общем, на любой вкус и цвет. Зараз у пінскім пункце ператрымкі знаходзіцца 8 дарослых сабак і 42 шчаняці. Усім маленькім і вялікім гадаванцам патрэбна добрая гаспадарская рука і клопат. Знайсці актуальную інфармацыю пра іх можна праз папулярныя сацыяльныя сеткі. Для гэтых мэтаў валанцёры стварылі і актыўна вядуць групы пад агульнай назвай «Адданасць сябру». Тут можна знайсці і кантактныя тэлефоны, і нумар дабрачыннага рахунка. Званкі і звароты чакаюць і ад тых, хто жадае дапамагчы пункту ў даглядзе за сабакамі. Днём і ўвечары валанцёраў шмат, а вось ранкам востра не хапае. Таццяна Будгусаім, Алекс Завадскі, Александр Дзяченка, Тэлерадыёкампанія, Брэст.